Лацінка. Яшчэ нядаўна ў менскім метро можна было ўбачыць подпісы беларускай лацінкай, плошча Францішка Багушевіча. А пасля ўсё прыбралі, бо яно нібыта драконіла рускіх людзей, якія нічога не разумелі. Для нашай часткі Еўропы норм, калі тая самая мова мае варыянт і кірыліцай, і лацінкай, як у сербаў і харватаў. А ў нас лацінка вядомая ад 16 стагоддзя. Пазней у 19 стагоддзі лацінкай пісаў Багушевіч, Мацей Бурачок і Каліноўскі, Яська гаспадар з Падвільні, то бок бацькі нашай нацыі. У нашай Нівы, першай нашай газеты, было два варыянты – кириллица плюс латинка. У 1920-х на заходняй Беларусі была процьма выданняў латинкай, і гэта норма. А вось у БССР уже была забарона, бо чужое, заходняе. У 90-е латинка стала мовай андэграунду, згадайце альбомы НРМ. А зараз латинкай аформленыя шэўроны палка Каліноўскага, які ваюе за Украіну. Латинка не чужая, не штучная. Гэта частка нашага моўнага коду, феномен. А вось ворагаў беларускай латинкай, відаць, заўжды будзе выводзіць сябе. Такая гісторыя.